Бачите, якая прыгожая лялечка? З чаго яна зроблена? Як вы думаеце? Дашкольны ўзрост найбольш спрыяльны для валодання беларускай мовай, лічаць у дзіцячым садзе нумар 26, таму тут і адкрылі беларускамоўную групу. Педагогі з дзецьмі размаўляюць толькі на роднай мове. З малых гадоў расказваюць выхаванцам пра культуру беларусаў і народныя святы. Конечно, большасць сваёй работы мы строім у тым напрамку, каб знаёміць дзяцей са звычаямі, культурай нашага народа. Бо усім вядома, што пакаленне, якое ведае сваю культуру, свае традыцыі, свае звычаі, святы, яно будзе пакаленнем удзячным. Гэта будзе пакаленне, якое будзе трывалым аплотам для сваёй дзяржавы. Бацькі не супраць, што іх дзеці далучаюцца да беларускай культуры з малых гадоў. Наадварот, дапамагаюць педагогам ствараць неабходныя для навучання ўмовы ў групе. Вельмі дапамагаюць нам у аздабленні нашай групы вось прадметамі побыту, сялянскага побыту. Таксама разам з намі яны вывучаюць і вершыкі. Навогул дапамагаюць. Усё, што мы не папросім іх, усе нашы просьбы выконваюцца. Беларускамоўная група патрабуе стварэння адпаведнага прадметна-развіваючага асяроддзя, якое забяспечвае фарміраванне нацыянальнай самасвядомасці. Таму быў створаны этнаграфічны куток у выглядзе беларускай хаткі, дзе праводзяцца заняткі па знаямленні з асаблівасцямі быту беларусаў. Арганізаваны цэнтр тэатральна-мастацкай дзейнасці, дзе дзеці могуць пагартаць кнігі з беларускімі народнымі казкамі і пагуляць з вядомымі казачнымі героямі. Увогуле, у беларускамоўнай групе шмат рэчаў, якія маюць нацыянальны каларыт. На сценах у групе раздзявальні прыгожыя беларускія пейзажы. На дзіцячых шафках васількі і рамонкі. Асяроддзе яно настройвае дзяцей на патрэбны лад. Ну вось калі мы паглядзім, гэта сценка аздоблена вось беларускім, так скажем, пейзажам. Гэта мастак. Па просьбе нашай ён прыгожыў вось так стенку. Астатняе шмат чаго мы робім сваімі рукамі. Нават нам дапамагаюць і блізкія людзі. Напрыклад, мой муж. Ён частенька робіць з дрэва сваімі рукамі, майструе. Бацькі заўсёды дапамогуць. І пашыюць, і звяжуць. Беларускамоўная група ў 26-м садзе адна, але з беларускай культурай, народнымі традыцыямі і фальклорам знаёмяцца і выхаванцы іншых груп. У кожнай выхавацелі пастаянна арганізуюць розныя тэматычныя выстаўкі. Напрыклад, зараз можна ўбачыць выстаўку радаводаў, беларускай лялькі, выстаўку, прысвечаную 130-годдзю з дня нараджэння Янкі Купалы і Якуба Коласа, а таксама імправізаваную беларускую хатку. Педагогі расказваюць дашкалятам пра беларускія святы, а потым хлопчыкі і дзяўчынкі самі становяцца іх удзельнікамі. А яшчэ ў садзе практыкуюць тэматычныя прагулкі і экскурсіі, мэта якіх знаёмства з родным краем. У далейшым педагогі 26-га сада плануюць пашыраць формы работы па этнаграфічным выхаванні дзяцей, каб яны ведалі свае карані, сваю мову і культуру.